А, паглядзі на сябе. Ты пасрэдны мех смецця, што захрас на нецікавай працы і не маеш нічога ў сваім жыцці, што робіць цябе шчаслівым. Нават птушачка лічыць цябе доўбнем. Надышоў час пераменаў. Выйдзі, пагуляй, падыхай. Бачыш тых дзяцей? Яны жывуць сваё жыццё і катаюцца на роварах. Яны ведаюць, што да чаго. Ты ніколі не будзеш такім шчаслівым, як гэтыя дзеці, пакуль ты не набудзеш горны ровар. Ідзі ў краму і слухай хлопца, што нават не разумее, што кажа, спрабуючы прадаць табе ровар. Бярэш ровар і набываеш. Падрыхтуйся і дуй на адну з лякальных сцежак. Гэта час пакатацца на тваім новенькім ровары. Зразумей, што ўсе ровары, усе крамы з роварамі ёсць рознымі. Паспрабуй яшчэ раз, але цяпер правядзі даследаванне. Наведай краму з роварамі і паразмаўляй з супрацоўнікамі, якія разбіраюцца ў роварах. Набудь другі ровар і паспрабуй пакатацца яшчэ раз. У гэты раз твой ровар не склаўся папалам. Папрацуй на пад'ёмах і адчуй упэўненасць на спусках. Едь там, дзе можаш, і не хвалюйся адносна таго, чаго не можаш. З такім падыходам жыць лягчэй. Ты адчуваеш сябе лепей. Так ці не? Пакуль ты не заўважаеш, што ніхто не катаецца на роварах у звычайных майках і шортах. Надышоў час экіпіравацца. Працягвай катацца. Праходзь уздымы і спускі. Жаданне стаць лепей будзе расці ўнутры цябе. Стань апантаны сваім роварам. Паглыбся ў вывучэнне спецыфікацый, вуглоў і даволі дзіўных рэчаў, як дураметры. І ты зразумееш, што табе патрэбная другая праца, каб падтрымліваць твою заклапочанасць. Я маю на ўвазе захапленне. Набудь ровар у трэці раз. У яго будзе больш плюшак і фішак, і сядушка будзе рухацца ўверх і ўніз. Уі! Гэта ўжо не проста пакатушкі, гэта перадольванне перашкодаў. Рабі скокі, даві карані, пераязджай усякую фігню і вучыся новым трукам. Круця, гэта ўжо больш, чым проста захапленне. Гэта стыль жыцця. У адзін дзень ты будзеш расказваць сваім калегам пра мінулую паездку, як цябе каўбасіла і трэсла. Але яны не слухалі. Ну, нехта слухаў. Гэтая Леся, яна таксама катаецца. Яна спытае: А, можа, на пакатацца як-небудзь? І ты скажаш: «Халера, давай!» І высветліцца, што Леся крутая. Ну, сапраўды крутая. Яна ўздрэчыла сябе на пад'ёме і нават на спуску. Ды ты нават нагамі не зможаш спусціцца там, дзе яна з'ехала. Яна чакала ажно паўгадзіны, але лічыць, што гэта было весела. І кажа такая: О, можа, яшчэ раз як-небудзь паўторым? Ты пагаджаешся, нават не гледзячы на тое, што она тебя размазала. Але гэта цябе не хвалюе. Пачні катацца кожны дзень пасля працы. Знайдзі лякальныя групы і пачні катацца з жэўжыкамі, што дапамогуць табе вырасці. Станавіся лепей праз спробы і памылкі. Пачні заўважаць іншыя ровары, як гэты ровар даунхіл ці гэты ровар кросс-кантры. Дарожныя ровары таксама могуць быць пацешнымі. Сядай на які-небудзь замызганы ровар для скокаў і паязджай да горачак. Гэта выглядае значна складаней, чым ты мог сабе ўявіць. Ён сапраўды высока, гэта дужа небяспечна. Не. Катайся больш, падымайся вышэй, скокай далей і едзь так хутка, наколькі ты ніколі не мог сабе ўявіць. Папрацуй над паляпшэннем свайго ровара. Набудь інструменты, набудь часткі, набудь новы інструменты, каб устанавіць гэтыя часткі. Выдаткоўвай цэлыя гадзіны проста каб падумаць пра свой наступны ровар. Твоя заклапочанасць пагаршаецца. Ты праводзіш менш часу на працы, каб рабіць працу, і больш часу, каб вывучаць ровары. Адкрывай новыя сцежкі, касі новыя газоны, новыя сцежкі, новыя газон, сцежкі, газоны. Набудь ровар сваёй мары. Знайдзі сяброў і ляціце вышэй і далей, чым ты калі-небудзь быў. Прывядзі свой ровар у такія месцы, аб існаванні якіх большасць людзей нават не ведае. Час для другога спаткання. У гэты раз ты сапраўды малайчынка. Ніякіх шкадаванняў, ніякіх выбачэнняў. Прагрэс відавочны. У гэты раз яна абышла цябе ўсяго на 5 хвіліначак. Вы распаленыя, абмен пяцюнямі. Яна не можа паверыць, наколькі лепей ты стаў, малайчына, дружа. У адзін дзень ты ўбачыш анонс новага ровара. Ён як твой, але на 15% лягчэйшы, на 35% больш жорсткі, і ён чырвоны. І абыдзецца ён у значна большую колькасць газонаў, чым ровар, што ты толькі што набыў. Тут не абысціся без яшчэ адной паездкі, каб асэнсаваць гэта. Зразумей, наколькі лепей ты стаў, як шмат асалоды пакатушкі прынеслі ў тваё жыццё. Гэта ж не пра ровары, якімі ты кіруеш. Гэта пра тыя паездкі, у якія ровар прыводзіць цябе. Ну, гэтую паездку давайте не будзем улічваць. Mother lover, you gon' love. Revving the engine, heaven's ascension, every dimension. Give me attention. Look at my soul, look at my heart, look at my hope. Got the world on my back, but I carry it though. Tell him God got my hand, I ain't letting it go. I came from the side of the ocean. Swim with the best of them, I can't deny I was chosen. Yeah, it's the million.